Редакція недзяржаўнага інфармацыйнага парталу «Экспрэс-бай» вымушана пакінула Беларусь. Працаўнікі аднаго з найстарэйшых барысаўскіх інтэрнэт-праектаў выехалі за мяжу дзеля бяспекі. Вітаю, шаноўнае спадарства. З вамі Анастасія Русецкая. У эфіры «Аб'ектыў» і сёння ў выданні. Улады намагаюцца знішчыць грамадзянскую супольнасць. Дзеячаў культуры маглі затрымаць на мітынгах пратэсту, на маршах улетку, а ў восені маглі затрымаць падчас дваровых канцэртаў салідарнасці, то зараз сам факт таго, што ты займаешся незалежна беларускай культурай, ужо робіць цябе патэнцыйна дыверсантам. Візіт Святланы Ціханоўскай у Ірландыю. Лукашенко не можа быць пры ўладзе вечна. Перамены непазбежныя, яны ўжо надыходзяць. У беларусаў зараз велізарнае падтрыманне міжнароднай супольнасці і вельмі вялікае падтрыманне менавіта тут, у Ірландыі. Трэцяя хваля каронавірусной хваробы. Как мы видим, это связано с тем, что меняется вирус, меняется его генетический состав, и за счет этого мы констатируем увеличение количества заболевших. Чым адкажа Беларусь? 11 асобаў у Беларусі дадалі да ліку палітвязняў пасля ўчорашняй аблавы на праваабарончыя і грамадскія арганізацыі краіны. Згодна з уласным планам, сілавікі сёння працягнулі наступ на грамадзянскую супольнасць. У Гомлі, Менску, Лідзі і Берасці адбыліся чарговыя ператрусы і затрыманні. Сваякі праваабаронцы Сергія Сыса заявілі, што ягоную хату літаральна разграмілі. Еўропа паабяцала чарговыя санкцыі. Юлія Цяльпук. У спіс палітвязняў між іншых трапілі праваабаронцы, якія яшчэ учора ранкам давалі такі статус іншым беларусам. 8 праваабаронцаў вясны пад варту змясцілі па выніках учорашняга рэйду ператрусаў, якія адбыліся агулам у 23 арганізацыях Беларусі. Але гэта не кропка. Задержваюцца некаторыя нашы рэгіянальныя прадстаўнікі, і не толькі те, которые сейчас работают, но и те, которые были, состояли в правозащитном центре «Весна» несколько лет назад. Сярод затрыманых – старшыня праваабарончага центра «Весна» Лесь Бяляцкі, былы палітвязень і лаўрэат французска-нямецкай прэміі за правы чалавека і вяршэнства закону. Затрыманы на ўжо традыцыйныя 72 гадзіны, пакуль невядома, паводле якой крымінальнай справы. Спадара Лесь таксама чалец беларускага пэн-центру, у які, як аказалася учора, таксама наведаліся балаклавы ў базіку. Па юрыдычным адрасе нікога не заспелі. Калі раней займацца, як бы дзеячаў культуры маглі затрымаць на мітынгах пратэсту, на маршах улетку, а ў восені маглі затрымаць падчас дваровых канцэртаў салідарнасці, то зараз сам факт таго, што ты займаешся незалежна беларускай культурай, ужо робіць цябе патэнцыйна дыверсантам, экстрэмістам, фашыстам. Сярод непалітычных шукалі неафіцыйную нацыянальную сімволіку і выносілі тэхніку таксама з Саюзу беларускіх пісьменнікаў, офісу дабрачыннага праекту «Імёны». Сярод апазіцыйных аб'яднанняў трэслі офіс зарэгістраванага ў Беларусі руху за свабоду. 19 ліпеня распачнуць суд у справе прыпынення Міністэрствам юстыцыі дзейнасці руху. На фоні ціску на іншыя арганізацыі незалежнага сектару такога развіцця падзеяў не выключала сябра рады руху за свабоду Вольга Быкоўская. У іх некая праблема з атрыманнем інфармацыі пра наш юрыдычны адрас, але насамрэч юрыдычны адрас і руху за свабоду ёсць. І ёсць надзея, што ўсё ж такі нешта ў гэтай краіне яшчэ працуе. І дастаткова будзе паперы пра тое, што юрыдычны адрас у нас ёсць, каб прыпынення дзейнасці ўсё ж такі не адбылося. Пасля серыі ператрусаў і затрыманняў у коле незалежных выданняў і журналістаў сілавікі сёння паўторна наведаліся ў памяшканні нашай Нівы. Вядуць размовы з героямі публікацыяў газеты. Герояў некаторых нашых публікацый схіляюць да заяваў, што, маўляў, ім плацілі за артыкулы, альбо што заклікалі да выхаду на акцыі, мы не ведаем дакладна, што менавіта ад іх хочуць. Для нас гэта вельмі непакоіць, нас гэта вельмі палохае, таму што ніколі наша Ніва не плаціла ніякім героям грошы. Тыдзень таму затрымалі 4 супрацоўнікаў выдання і сёння ўпершыню прынялі перадачу ў ізалятары на Крэсціна. Журналісты заявілі, што будуць працягваць пісаць, прадстаўнікі культуры ствараць актуальныя мастацкія творы.
Палітыкі дамагацца яшчэ большага ціску на рэпрэсіўны рэжым, праваабаронцы кваліфікаваць дзеянні ўладаў і фіксаваць парушэнні правоў чалавека. Усіх міжнародных калегаў паінфармавалі. Гэтыя цяжкія парушэнні правоў чалавека і фундаментальных свабодаў не застануцца беспакаранымі. Еўразвяз гатовы разгледзець далейшыя абмежавальныя захады ў адпаведнасці са сваім паэтапным падыходам. Еўразвяз будзе надалей падтрымліваць народ Беларусі. Будзе надалей стаяць на баку праваабаронцаў, незалежных медыяў і ўсіх, на каго ціснуць у Беларусі. Ціснуць і даціскаюць. Міністэрства юстыцыі вынесла беларускай асацыяцыі журналістаў папярэджанне і запатрабавала да заўтра даць адказ. Дзеля гэтага патрэбная пячатка, якая знаходзіцца ў апячатаным офісе арганізацыі. Юлія Цельпук, Белсат. На фоне заяваў пра пагрозу новых санкцыяў Еўразвязу ў Крамлі распавялі аб працы над падтрыманнем афіцыйнага Менску. Адпаведнае распараджэнне Уладзімір Пуцін перадаў ураду Расіі. Пра гэта на сустрэчы з журналістамі заявіў прэс-сакратар расійскага прэзідэнта Дмітрый Пяскоў. Сапраўды, пытанні падтрымання Беларусі на фоне задушлівых санкцыяў фігуравалі на парадку дня. Раней пра супольны план беларускага і расійскага ўрадаў для супрацьдзеяння заходнім санкцыям распавядала прэсавы сакратар Лукашэнкі Наталля Эйсман. Сустрэча Лукашэнкі і Пуціна прайшла ў панядзелак у Санкт-Петербурзе. Па выніках паведамлялася, што кошт расійскага газу для Беларусі на лета захаваецца на ўзроўні цэнаў 2021-га. Акрамя таго, ў выглядзе кампенсацыі за падатковы манеўр Лукашэнка атрымае новы крэдыт. Пра якую суму вядзецца гаворка, пакуль не паведамляецца. Святлана Ціхановская ў межах трэцяга дня працоўнага візіту ў Ірландыю сустрэлася з міністрам замежных справаў гэтай краіны Саймонам Коўвені і прэм'ер-міністрам Міхалем Марцінам. У цэнтры ўвагі абедзвюх гутарак быў інцыдэнт з пасадкаю самалёта Ryanair у Менску і палітычны крызіс у Беларусі. Што яшчэ абмяркоўвалі і пра што дамовіліся, высвятляў Міхаіл Пранович. Ірландыя працягне ініцыяваць узмацнення санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі і займецца расследаваннем інцыдэнту з прымусовай пасадку самалёту Ryanair у Менску. У гэтым Святлану Ціхановскую запэўнілі ірландскія міністры. Святлана патэлефанавала мне літаральна праз гадзіну пасля выкрадання самалёта. Яна сказала, што неабходна тэрмінова правесці незалежнае расследаванне, таму што шмат інфармацыі можа быць згублена або скажона прапагандай. Мы ўсе чулі гэтыя заявы, і я не хачу іх цяпер паўтараць. Напередадні Святлана Ціхановская сустрэлася з генеральным дырэктарам авіакампаніі Ryanair Майклам О'Лірі. Ён заявіў, што авіакампанія праводзіць уласнае расследаванне па факце выкрадання самалёта і прэзентаваў беларускай лідарцы справаздачу аб праведзенай працы. Ціхановская падзякавала гендырэктару за прынцыповую пазіцыю і прапанавала падтрымаць падачу міжнароднага пазову супраць рэжыму Лукашэнкі ў справе захопу самалёту. Пра новыя санкцыі супраць рэжыму таксама казаў і сенатар ірландскага парламенту Бэры Уорд. Лукашэнка не можа быць пры ўладзе вечна. Перамены непазбежныя, яны ўжо надыходзяць. Беларусаў зараз велізарнае падтрыманне міжнароднай супольнасці і вельмі вялікае падтрыманне менавіта тут, у Ірландыі. Як чалец парламенту, я вельмі добра ведаю гэтую сітуацыю і заклікаю прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці. Заклікаю вызваліць палітвязняў, заклікаю да ўвядзення больш сур'ёзных санкцыяў супраць гэтага рэжыму. Просьба жа асабіста сустрэцца са Святланай Ціхановскай да прэзідэнта ЗША Джо Байдена звярнуліся амерыканскія кангрэсмены. Візіт Святланы Ціхановскай у гэтую краіну мае адбыцца ўжо неўзабаве. Міхаіл Пранавіш, Белсат. Сёння Александр Лукашэнка падпісаў новы закон. Ён рэгулюе пытанні абароны суверэнітэту і канстытуцыйнага ладу. Дакумент уносіць змены ў тры законы – аб узброеных сілах, аб надзвычайным становішчы і ваенным становішчы. Акрамя іншага даецца вызначэнне фармулёўцы «беспарадкі». Паводле закону надзвычайнае становішча можа быць уведзенае, між іншага, пры дзеяннях, прызнаных масавымі беспарадкамі, узброеным міцяжом, спробамі гвалтоўнай змены канстытуцыйнага ладу. Пры надзвычайным становішчы дзяржава мае права прыпыніць выпуск і распаўсюд прэсы, увесці асаблівыя умовы для акрэдытацыі журналістаў і абмежаваць доступ да інтэрнэту. Што тычыцца закону аб узброеных сілах, яны набываюць неабмежаваныя правы на шэраг мераў, датычных дзяржаўнай бяспекі, у тым ліку на спыненне масавых беспарадкаў.
Сёння стала вядома, што напярэдадні ў берлінскім аэрапорце трапіць на свой рэйс не здолела нобелеўская лаўрэатка ў літаратуры Святлана Алексіевіч. Прычынаю сталася паведамленне, што ў рэчах пісьменніцы магла быць бомба. Аднак пасля правярання выбуховай прылады не знайшлі. Святлана Алексіевіч накіроўвалася ва Ўроцлаў, дзе планавала выступ на дыскусіі разам з іншай нобелеўскай лаўрэаткай Вольгай Такарчук. Приходит полицейская очень нескоро, где-то через полчаса, в результате чего я опоздала на самолет. И с каким-то аппаратом они смотрят там все. Она так недоумевает. Я спрашиваю, что вы ищете? Она говорит, там у вас бомба. Я говорю, как-то не похоже я на такого террориста. Хотя, говорю, на родине меня, наверное, считают террористом, поскольку все мы, кто не с нашей властью, то все мы террористы. Святлана Алексіевіч і Вольга Такарчук узялі ўдзел у дыскусіі на тэму ролі жанчын і выклікаў, з якімі яны сутыкаюцца, на прыкладзе беларускіх пратэстаў і страйку жанчын у Польшчы. Свет рыхтуецца да трэцяй хвалі каронавіруснай хваробы, а Беларусь скарачае тэрміны самаізаляцыі з 10 да 7 дзён і запрашае ў краіну замежнікаў рабіць прышчэпкі. Чаму небяспечныя новыя мутацыі і калі чакаць новай хвалі? Ірына Дарафійчук. Свет цяпер на пачатковай стадыі трэцяй хвалі COVID-19. Пра гэта заявіў генеральны дырэктар Сусветнай арганізацыі здароўя Тэдрас Гебрэесус. Мінулы тыдзень стаў чацвёртым запар, калі расце колькасць новых выпадкаў COVID-19 па ўсім свеце. Рост зафіксаваны ва ўсіх апроч аднаго з шасці рэгіёнаў Сусветнай арганізацыі здароўя. І пасля 10 тыдняў спаду зноў расце колькасць смерцяў ад віруса. Мы працягваем атрымліваць звесткі з усіх рэгіёнаў свету пра выхад больніц на поўную загружанасць. Колькасць зафіксаваных выпадкаў каронавіруснай хваробы ў свеце, паводле звестак Універсітэту Джонса Гопкінза, набліжаецца да 200 мільёнаў. Аўстралійскі штат Вікторыя разам з яго сталіцай Мельбурнам сышоў у прынамсі 5-дзённы локдаун. Уласныя рэкорды паводле колькасці смерцяў ад каронавіруснай хваробы некалькі дзён запар б'е і Расія. Сярод еўрапейскіх краінаў найхутчэйшы рост захворвання адзначаны ў Нідэрландах. Доктар медычных навук з Кіева Аляксандр Дуда адной з важных прычынаў вяртання інфекцыі называе чалавечы фактар. Людзі расслабіліся. Люди перестали использовать средства защиты. Они уповают на то, что достаточно только одной вакцинации. Но, как мы видим, это связано с тем, что меняется вирус, меняется его генетический состав. І за счёт гэтага мы констатуем увеличэнне количества заболевших. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, новы штам Дельта прысутнічае ўжо ў 104 краінах. 4 выпадкі афіцыйна зафіксавалі і ў суседняй з намі Украіне. Аналагічныя абсалютна захады супраць эпідэмічныя, супраць гэтага штаму, яны нічым не адрозніваюцца ад захадаў для папярэдніх штамаў. То бок усе тыя ж абмежаванні, усе тыя ж рэкамендацыі будуць дзеяць і для новага штаму. У Беларусі ж сёння набыла моц пастанова Савету міністраў, згодна з якой замежнікі з 73 краінаў свету без візаў могуць прыехаць у нашую краіну, каб зрабіць прышчэпку ад каранавіруса вакцынаю «Спутнік». Уезд замежнікаў у Рэспубліку Беларусь у мэтах вакцынацыі супраць інфекцыі COVID-19 і выезд замежнікаў з Рэспублікі Беларусь ажыццяўляецца ў міжнародных пунктах пропуску праз дзяржаўную мяжу Рэспублікі Беларусь аднаразова паводле заяўкі на вакцынацыю, аднакампанентнай вакцыны ці кожным кампанентам вакцыны. Паводле Міністэрства здароўя ўжо прынамсі 130 замежнікаў зарэгістраваліся для такой вакцынацыі. Але гэты крок беларускага ўраду нясе дадатковую небяспеку перад усім беларусам, мяркуе Аляксандр Дуда. Міграцыя, пересечэнне, асобна прыбыцце з тых стран, дзе сітуацыя ў адносінні каронавіруса очень, скажам так, острая, конечно, это всегда несёт за сабой угрозу таго, што прыйдзе новы вірус. І самае главнае, он мы боимся, чтобы это не был мутированный. А мутации вируса не спыняются. Уже теперь разом со штаммом Дельта, перед яким перестерегает Сусветная организация здоровья, у Европы идеи штамм Лямбда, от якого сегодня терпит Латинская Америка. Александр Дуда прогнозует, что новый штамм придет в осень и лечит, что варто робить прищепки, хоть их слабым местом есть миновито змены вируса. Сусветная же организация здоровья закликала до вересня вакциновать принамсі 10% населения кожной краины. А до конца года лишь бы вакцинованных мая досягнуть 40%. Ірына Дарафійчук, Белсат.
У летнім аздараўленчым лагеры Шыннік пад Бабруйскам у дзяцей выявілі рэспіраторную інфекцыю. Прэсавая служба санаторыю запэўнівае, гэта дакладна не ковід. Колькі менавіта дзяцей заразілася, не паведамляецца. Вядома толькі, што расследаваннем інцыдэнту ўжо займаюцца эпідэмічныя службы Магілёўскай вобласці. Цяпер у лагеры занятыя тым, каб перашкодзіць распаўсюду інфекцыі. Клінічны матэрыял накіравалі на лабараторнае даследаванне для вывучэння. Сітуацыю кантралюе галоўнае ўпраўленне аховы здароўя Магілёўскага аблвыканкаму. На Кубе працягваецца хваля дзяржаўнага тэрору пасля масавых пратэстаў, першых амаль за 30 гадоў. Нямеччына і ЗША патрабуюць вызваліць мірных дэманстрантаў і спыніць пераслед. Па ўсім свеце праходзяць акцыі салідарнасці. Агляд навінаў замежжа ад Уладзіміра Старыковіча. Паводле інфармацыі кубінскіх актывістаў, паліцыя затрымала ўжо больш за 5 тысяч чалавек пасля масавых нядзельных пратэстаў, што адбыліся па ўсёй краіне. Сярод затрыманых 120 актывістаў і журналістаў. Паліцыянты ўрываюцца ў прыватныя дамы і кватэры, людзям пагражаюць зброяй і жорстка затрымліваюць. Улады блакуюць доступ да сацыяльных сетак, выкарыстоўваюць так званыя брыгады хуткага рэагавання, арганізаваныя групы цывільных баевікоў для супрацьдзеяння пратэстоўцам. Гэтак афіцыйна пацверджана смерць аднаго дэманстранта, які нібыта спрабаваў здзейсніць напад на паліцейскі пастарунак. Журналісты і звычайныя людзі, аднак, паведамляюць пра значна большую колькасць загінулых і пацярпелых. Акцыі салідарнасці з народам Кубы адбываюцца па ўсім свеце. Больш за 40 асобаў загінулі, дзясяткі зніклі без вестак у Нямеччыне. Пасля магутнай паводкі, што заліла вуліцы гарадоў і вёсак, прынесла разбурэнні. У акрузе Ойскірхен на захадзе краіны ратаўнічыя аперацыі былі ўскладненыя перарванай тэлефоннай ды інтэрнэт-сувязю. Паўсотні асобаў былі заблакаваныя на дахах сваіх дамоў у чаканні выратавання. Цалкам аб'ём разбурэнняў яшчэ не вызначаны. Шматлікія вёскі адрэзаныя паводкай ад астатняй краіны. Некаторыя жыхары Нямеччыны параўноўваюць наступствы паводкі з бамбаваннямі часоў Другой сусветнай вайны. Японскі прэм'ер Ёсіхідэ Суга заявіў, што ўлады краіны зробяць усё магчымае дзеля бяспечнага і надзейнага правядзення алімпійскіх гульняў. Арганізатары амаль напалову скарацілі колькасць прадстаўнікоў іншаземных дэлегацыяў, абмежаваная праца забаўляльных установаў, кавярняў і рэстаранаў. Арганізатары працягваюць абмяркоўваць скарачэнне колькасці гасцей на цырымоніі адкрыцця спаборніцтваў. Між тым, у Токіа з 12 ліпеня чацвёрты раз увялі рэжым надзвычайнай сітуацыі. Шмат японцаў пратэстуе супраць правядзення алімпійскіх гульняў, што мусіць распачацца 23 ліпеня сёлета і пройдуць без гледачоў на трыбунах. Аляксандр Лукашэнка вядзе гібрыдную вайну супраць Літвы і Еўропы агулам. Пра гэта заявіла міністр унутраных справаў Літвы Агне Білатайці. Падтрымку Літве ў канфлікце з мігрантамі выказала еўракамісар па ўнутраных справах Еўразвязу Ільва Югансен. Наколькі я разумею, Лукашэнка выкарыстоўвае людзей для аказання палітычнага ціску. Гэта абсалютна непрымальна. Я лічу вельмі важным, каб мы прадэманстравалі еўрапейскую салідарнасць з Літвой. Зараз гэта нашы агульныя еўрапейскія знешнія межы, і мы павінны абараняць нашы знешнія межы. Ільва Югансен заявіла, што агенцтва аховы вонкавых межаў Еўразвязу Frontex накіруе на літоўска-беларускую мяжу дадаткова некалькі дзясяткаў афіцэраў, а Еўразвяз вылучыць дадатковыя 10 мільёнаў еўра на ахову мяжы. На літоўскай мяжы цягам апошніх дзён затрымалі яшчэ 57 незадакументаваных мігрантаў з тэрыторыі Беларусі, на польскай 46. Мігранты назваліся грамадзянамі Расійскай Федэрацыі з Чачэніі і Дагестану, грамадзянамі Афганістану, Іраку, Ірану ды Індыі. Усяго з пачатку года на мяжы з Беларусю літоўскія памежнікі затрымалі 1795 мігрантаў, гэта ў 22 разы болей, чым за ўвесь папярэдні год. І гэта ўсе навіны ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». Больш актуальнай інфармацыі на нашым сайце, у тэлеграм-канале і сацыяльных сетках Белсату. У студыі працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы!